Чацвёрты дзень навенны. З успамінаў сястры Луцыі пра аб'яўленне Маці Божай у Фаціме. Здзіўленыя візіяй пекла, мы глядзелі на нашую спадарыню, шукаючы ў яе дапамогі. А яна, поўная дабрыні і смутку, сказала нам: вы бачылі пекла, куды ідуць душы бедных грэшнікаў. Каб іх ратаваць, Бог хоча распаўсюдзіць па свеце набажэнства да майго беззаганнага сэрца. Калі будзе зроблена тое, што я вам скажу, шмат душаў будзе ўратавана ад пекла, і ў свеце запануе супакой. Вайна набліжаецца да заканчэння, але калі людзі не перастануць абражаць Бога, то падчас пантыфікату Пія XI пачнецца другая вайна, яшчэ горшая. Калі аднойчы ноччу вы ўбачыце невядомае святло, ведайце, што гэта вялікі знак ад Бога, што набліжаецца пакаранне для свету за яго шматлікія злачынствы. Будзе вайна, голад, пераследаванне касцёла і святога Айца. Каб гэтага пазбегнуць, я прыйду прасіць аб прысвячэнні Расіі майму беззаганнаму сэрцу і аб святую камунію у першыя суботы. Калі мае жаданні будуць выкананыя, Расія навернецца і запануе супакой. Калі не, бязбожная прапаганда распаўсюдзіць сваю шкадлівую навуку па ўсім свеце, выклікаючы войны і пераследаванне касцёла. Справядлівыя будуць замучаныя, а святы Айцец будзе шмат цярпець. Загінуць розныя народы, аднак у канцы маё беззаганнае сэрца затрыумфуе. Святы Айцец прысвяціць мне Расію, якая навернецца, і на нейкі час у свеце запануе супакой. У Партугаліі заўжды будзе захаваная догма веры. Акрамя Францішка, пра ўсё гэта нікому не кажыце. Калі моліцеся ружанец, паўтарайце пасля кожнай таямніцы: о мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба, асабліва тыя, што найбольш патрабуюць тваёй міласэрнасці. Настала хвіліна цішыні. Пасля я запыталася: ці спадарыня больш нічога ад мяне не жадае? Не, сёння я ўжо нічога больш ад цябе не хачу. Пасля гэтых словаў наша спадарыня узнеслася ў бок усходу, пакуль не знікла у бясконцай далечыні нябёсаў. Фацімская малітва. О Найсвяцейшая Тройца, Айцец, Сын і Дух Святы,
З глыбокаю пакораю хвалу Табе аддаю і ахвярую Табе найсвяцейшае цела і кроў, душу і боскасць Пана нашага Езуса Хрыста, прысутнага на ўсіх алтарах усяго свету, як перапрашэння за знявагі, святатацтва і абыякавасць, якімі яго абражаюць. Праз бясконцыя заслугі яго найсвяцейшага сэрца і праз заступніцтва беззаганнага сэрца Марыі прашу ў Цябе ласкі на вяртання бедных грэшнікаў. Амен. З літаній да беззаганнага сэрца Марыі. Сэрца Марыі, ад грэху першароднага захаванае, маліся за нас. Сэрца Марыі, у адведзінах новымі ласкамі упрыгожанае, маліся за нас. Сэрца Марыі, пры нараджэнні Езуса Хрыста дзівоснай радасцю напоўненае, маліся за нас. Беззаганнае сэрца Марыі, Ты палаеш дасканалай любоўю да сэрца Езуса, а для нас, грэшнікаў, Ты заўсёды самае міласэрнае і чулае. Выпрасі нам у сэрца Пана Езуса, Збавіцеля нашага, ласкі, аб якія просім праз Тваё заступніцтва падчас гэтай навенны. О, мама міласэрнасці, заступіся за нас, а боскае сэрца Езуса, дзеля сыноўскай любові, якую будзе заўсёды мець да Цябе, несумненна выслухае Цябе. Амен. Малітва на заканчэнне. Пане Божа ўсемагутны, праз Твайго адзінароднага Сына, які сваім жыццём, балеснай мукаю, смерцю і з мёртвых паўстаннем адкупіў нас для вечнага збаўлення, молім Цябе. Удзялі нам тыя ласкі, аб якіх пакорна просім падчас гэтай навенны. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы, якая аб'яўлялася у Фаціме. Навучы нас, каб, разважаючы над таямніцамі святога ружанца беззаганнай Панны Марыі, мы ўмелі годна наследаваць тое, што яны змяшчаюць, і атрымалі тое, што яны абяцаюць. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Святыя Францішак і Жасінта з Фацімы, маліцеся за нас.